Ничего противозаконного не совершал. И поэтому прошу распространить это видео, чтобы обратили внимание действительно те органы, которые могут защитить меня как гражданина Республики Беларусь. Відэа на выпадак затрымання з'явілася ў соцсетках спевака Алексея Хлястова ў пятніцу. А сам ён пасля трэцяга паходу на так званую профілактычную размову апынуўся на Акрэсціна. 14 сотняў за дробнае хуліганства, паведаміла жонка. Многія ж думаюць, што за публічнасць. Пару тыдняў таму ў інтэрв'ю Хлястов апавёў, як мусіў з артыста перакваліфікавацца ў таксіста і нечакана зрабіўся папулярным блогерам. Меня как артиста, как преподавателя ни в коем случае нельзя нанимать. Произошла культура отмены на определенном уровне. Я рассылал резюме в разные компании и по разным профессиям. Немагчымасць вярнуцца на сцэну з канца 2021-го сам Хлястов назваў смяротнаю караю. Дагэтуль незразумела, за што ў стоп-лісты, а цяпер і на Акрэсціна трапіў хутчэй нейтральны ў 2020-м артыст, які некалі запісваў песню для фільму «Кот Кайна» пра падзеі выбараў 2010-го вачыма рэжыму, ці спяваў гімн 5-го ўсебеларускага народнага сходу. Да гэтага часу затрымліваюць, здзіўляецца каментатар пад навіною пра Хлястова. Штодня адказваюць яму. І гэта фактычна праўда. Вось рубрыка «Хроніка пераследу» на сайце Цэнтру «Вясна». Яна амаль штодзённая, і там звычайна па некалькі кейсаў. У цэлым маштаб рэпрэсіяў у 2026-м не змяншаецца. Так ацэньваюць сітуацыю праваабаронцы і Белпол. Колькасць адміністрацыйных, напрыклад, пастанаўленняў, якія выносяць суды, мы не можам даць адказ, колькі іх зараз. Па нашым адчуванням, можа быць, іх стала менш. Калі мы бярэм колькасць прысудаў па крымінальных справах, яны прыблізна на тым жа самым узроўні ёсць і сёння, і былі там на канец 25-го года. Пры гэтым рэжым намагаецца схаваць рэпрэсіі. Мы не ведаем, колькі людзей цяпер у СІЗА ці на хатняй хіміі, але вось толькі некалькі загалоўкаў за адзін тыдзень. Затрымалі за каментары, прыходзілі з піратрусамі, судзілі за спрыянне экстрэмізму. Амерыканскія перамоўнікі, якія за год выцягнулі больш як 400 палітвязняў, пра гэта ведаюць і прагаворваюць з рэжымам, кажа Валер Кавалеўскі. Ён мяркуе, што нават рэальна ўбачыць зніжэнне рэпрэсіяў сёлета. Сустрэча Трампа з Лукашэнкам, гэта, магчыма, будзе такой цаной за тое, каб вызваліць усіх людзей. Гэта можа таксама паўплываць на агульную сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі, то бок змена, змяншэнне ці запавольванне вось гэтых рэпрэсіўных дзеянняў пераследу ў Беларусі. Але калі б еўрапейскія краіны таксама далучыліся да гэтага працэсу, я думаю, што вынікі былі б значна хутчэйшыя і больш выразныя. А пакуль жахлівыя гісторыі не заканчваюцца. 66гадовая гамельчанка Вольга Строева у зняволенні з верасня. Яе асудзілі за каментары ў тэлеграме, за распальванне варожасці, заклікі да дзеянняў на шкоду нацыянальнай бяспецы, знявагу Лукашэнкі, спрыянне экстрэмізму. Ці 33гадовы таксіст Ілля Карпаў, спрыянне экстрэмізму, знявага Лукашэнкі і дыскрэдытацыі Беларусі. Прысуды там і там калонія. Але за што канкрэтна і на які тэрмін? Невядома ні праваабаронцам, ні медыям. Што можа быць падставай для затрымання, гэта ўсё тое, што дадае увагі улад да канкрэтнага чалавека. То бок, калі чалавек нейк паўстаў над агульнай масай, над агульным узроўнем, гэта першы крок да таго, каб улады знайшлі нейкую падставу для таго, каб папрацаваць з гэтым чалавекам. Валер Кавалеўскі зазначае, хоць сітуацыя з правамі чалавека ў Беларусі застаецца складанай, зніжаецца прынамсі брутальнасць рэпрэсіяў. На хатняй хіміі прапануюць пераходзіць на выпраўчыя працы, што фактычна з'яўляецца самай мяккай формай пакарання. Хоць яно і незаконнае, па справе беларускага гаюна значна больш прысуджалі ці фінансавых нейкіх санкцый, то бок штрафаў, ці хатніх арыштаў замест крымінальных прысудаў. Ёсць і іншыя прыкметы,
того, что все ж таки ситуация с репрессиями в Беларуси меняется, хоть это не является еще системой. Колькі ж беларусаў адчулі на сабе, што такое рэпрэсіі за палітычную пазіцыю? Каля паўмільёна за гэтыя 6 гадоў. Такую заяву зрабілі прадстаўнікі Белполу ў дакладзе на 3-м кангрэсе па палітзняволеных. Сюды ўлучылі ўсе тыпы пераследу. Ад турэмнага зняволення да наступстваў для прыкладна 400 000 падпісантаў не за Лукашэнку ў 2020-м, якіх альбо звольнілі, альбо пільна кантралююць, як недобранадзейных. Марыя Сысоя, Белсат. Хацеў бы, каб вы пракаментавалі вось гэтыя прапановы Валера Кавалеўскага, ягоную крытыку фактычна сённяшніх дзеянняў дэмакратычных сілаў. Ён сцвярджае, што працэс гэтай асаблення рэпрэсій, пацяплення ўнутры краіны можна было прыспешыць, калі б да яго падключыўся еўразвяз. А вось у папярэднім блоку нашай з вамі размовы вы казалі, што еўразвяз зможа падключыцца толькі калі адбудзецца нейкая кропка ці шматкроп'е будзе пастаўлена ў вайне ва ўкраіне, замірэнне там ці іншая мірная дамова. Вы застаецеся пры гэтым, што мы гэты вузел да заканчэння вайны не ў стане разрубіць гэтай сцяны паміж Беларусю і Еўропай. Ну і ў дадзеным выпадку, што Еўропа не разам з ЗША граюць за асабленне гэтых рэпрэсій у Беларусі. Ну, глядзіце, канешне, вайна гэта важны чыннік, і да яе заканчэння думаць, што мір, дружба, жуйка будуць з Еўропай, паміж Мінскам і Еўропай, гэта не выпадае на гэта спадзявацца. Але разам з тым ёсць нейкія рэчы. Я тут прывёў прыклад дачыненняў паміж Мінскам і Варшавай. Здавалася, яны настолькі кепскія, што ўжо гора і няма як. Але разам з тым, хоць доўга трымалі і мучылі Анджэя Пачобута, але выпусцілі, палякі адкрылі 2 пераходы. То бок гэта так званая абмежаваная дээскалацыя. І нават міністр замежных спраў Польшчы Сікорскі дапускае, што можа быць цяпер перазагрузка, як ён сказаў, дачыненняў паміж Польшчай і Беларуссю. У той жа час з Літвой застаюцца гэтыя стасункі вельмі кепскімі. Так што мы бачым 2 падыходы. Варшава пайшла на пэўныя кампрамісы, і Мінск пайшоў на пэўныя кампрамісы. Я нагадаю, што шэраг беларускіх экспертаў, Артём Шрайбман і іншыя, распрацавалі цэлую такую канцэпцыю, якраз яна і называецца канцэпцыяй абмежаванай дээскалацыі ў дачыненнях паміж Еўразвязам і Мінскам. Таму цудаў, конечно, ніякіх не будзе, але можна рабіць болей нават у сённяшніх абставінах. Таму што з аднаго боку мы шмат казалі пра пытанні бяспекі, і яны натуральна пераважваюць цяпер у мысленні еўрапейскіх палітыкаў, асабліва з суседніх з Беларусю краін. Але мне здаецца, што іншым разам перагінаюць кій, калі пачынаюць ужо казаць, што трэба аўтобусныя рэйсы паміж Літвой і Беларусю забараніць і гэтак далей. Гэта ўжо перагін, таму што гэта ж цярпяць звычайныя беларусы. Лукашенко ж не ездзіць гэтымі рэйсамі. Калі баяцца шпіёнаў, дык шпіёны іншымі шляхамі ў гэтыя краіны трапяць. Таму пэўная дээскалацыя, пэўная ўсё ж такі паслядоўнасць у тым, што калі падтрымліваецца еўрапейскі выбар Беларусі, то трэба ўсё ж такі не зусім апускаць гэту жалезную заслону і спрыяць мабільнасці беларусаў і гэтак далей. У гэтым кірунку, я думаю, што еўрапейскім палітыкам ёсць над чым падумаць. Так, тут, але все роўна, бачыце, все роўна гэта ўзнікае пытанне, што все-таки, як і зварот Макрона да Лукашэнкі, што чакаем крокаў з боку Менска датычна паляпшэння адносінаў, ён скажа, што мы-то гатовыя рабіць крокі, але ці гатовы ісці на кампраміс еўрапейскія краіны, гэта пытанне, як мы бачым. І ще хацеў бы вам задаць гэтае пытанне датычна канкрэтна гэтай гісторыі з Алексеем Хлестовым. На мою думку, ці вы сачылі за гэтай гісторыяй, па-першае, і ці, на мою думку, гэта ці не першы такі выпадак, калі за доўгі час, за апошнія гады, здавалося б, з гэтага такого больш лаяльнага, нейтральнага асяроддзя беларускага, творчага, то мала таго, што ён паддаўся пад рэпрэсіі, быў рэпрэсаваны, да гэтага ўжо мы прывыклі, на жаль, але ён паспрабаваў публічна абараніцца ад рэпрэсіяў, і выклаўшы свой ролік, відэа на выпадак затрымання, што зрабіла ягоная жонка. І гэта ўжо пазіцыя грамадзянская, можна сказаць, агучана унутры краіны публічна, што ён хоча абараніцца ад... Вы лічыце, все-таки гэта такое адно выключэнне,
з агульнай сітуацыі ў Беларусі, ці мы можам ужо рабіць выснову, што грамадства патрошачкі, але ўжо стамілася ад рэпрэсій. Стамілася настолькі, што гатова публічна бараніцца, і што вось, ну, у дадзеным выпадку Хлястов гэта такая першая ластаўка, вось голас гэтых беларусаў, которые ўжо просто тупо стаміліся жыць у гэтай абстаноўцы. Канешне, момант стомленасці ёсць і сярод шараговых беларусаў, і сярод вось гэтых зорак, так бы мовіць, людзей, якія да шоу-бізнеса адносяцца. І нават сярод номенклатуры, я думаю, што там жа ёсць і дастаткова разумныя, рацыянальныя людзі, якім вось гэтыя селектарныя нарады, гэтыя указанні Лукашэнкі, які сябе галоўным адмыслоўцам ва ўсіх пытаннях лічыць, і за што не возьмецца, там абавязкова правалы, вялікія страты. І я думаю, што, так бы мовіць, здаровыя, я не кажу толькі там пра палітычную апазіцыю, пра тых, хто свядома змагаецца супраць рэжыму, але, так бы мовіць, абыватэлі, простыя людзі, яны ўжо сапраўды, ім абрыдла гэта ўсё. Гэта паказвалі і сацыялагічныя пытанні, наколькі іх можна ў сённяшняй Беларусі праводзіць. Таму я думаю, што ў грамадстве наспявае вось гэты запыт на тое, зварот да нейкай нармальнасці. Не ў тым сэнсе, што трэба прымірыцца з дыктатурай, а ў тым сэнсе, што гэта дыктатура сябе зжыла, і што ўсё ж такі Беларусь, каб яна захавалася, каб у яе была нейкая будучыня, яна павінна ісці да сцішэння гэтых рэпрэсіяў і да нейкага болей людскага існавання людзей у самой краіне.